Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы сустракаемся у наших регулярных эфирах у чарговы раз с выдатным нашим экспертам, гісторыкам, кандыдатам гістарычных навук. Я б нават назваў у пэўным сэнсе ўжо ён выходзіць на ўзровень палітычнага аглядальніка, як мінімум, тому что мы праз гістарычныя паралелі як бы аналізуем сённяшнюю палітычную сітуацыю. Вітайце, калі ласка, Евген Красулін у нас у эфіры. Прывітанне, спадар Евген. Дзень добры. Так, хутка як гэта камуністычнае кіраўніцтва Кітаю увядзем градацыю. Палітычны аглядальнік, усенадворны палітычны аглядальнік, жалезны палітычны аглядальнік і гэтак далей. Самое галоўнае ў гэтай сітуацыі нам не скаціцца до того, каб не пачаць вас называць экспертам, бо прыйдзе Павел Слюнкін і ўсё, і будзе нам гамон усім. Эксперт хутка будзе як грант. Слова. Як грант у сэнсе вот грашэй, а не вот у сэнсе. Добра, спадар Евген, у нас сёння з вами вот мы тут пачалі на таких хіханьках-хаханьках, каб троху разняволіць сітуацыю. Ну і заодно я хацеў бы звярнуцца да ўсіх наших слухачоў і гледачоў. Па-першае, прыносім свае прабачэнні за змены у нашым эфірным графіку. Усё здараецца, накладачкі невялічкія, ну але бачыце, мы ўсё ж таки выправіліся, вярнуліся, і бо маем ўсё ж таки нейкія пэўныя обовязки. Тому не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорада, на наш YouTube канал Навокал, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте, коли для вас это беспечно. Ну и давайте почнем мы с вами говорить про тему. Мы с спадаром Евгеном давно плановали эту тему узнять, але ён параіў до 9 траўня, может быть, не прымяркоўваць яе, а пакінуць на пазней, так бы мовіць, даць астыць гарачым головам, разагрэтым рознымі там самымі маршамі, як там называются гэтыя расійскія маршы, этот бессмертный полк и все астатняе не адразу ў галаву прыйдзе. Не трэба бліжэй да ночы гэта ўсё прыгадваць. Ну і вот я про тое ж самае, но мы з вами будем зараз прыгадваць бліжэй да ночы нават яшчэ больш страшна, хотя з той же самой оперы. Про фашизм мы з вами будем гаварыць, і асабліва на фоне того, что зараз любяць, калі ледзь не што, то усіх абзываць фашистами. Ну вот для, скажем так, лукашэнкаўскай прапаганды мы з вами вось фашисты, вось гэтыя вось, которые хочуць нейкія там фашистоўскую нацыяналістычную Беларусь пабудаваць у Рэспубліцы Беларусь. Вот дзіўна, конечно, да. І фашистоўскімі методамі прымусіць іх гаварыць по-беларуску. Тьфу ты, господи, азаронка толькі рот пэцкаць, та самае, аброт яго пэцкаць беларускую мову. Але тым не менш, усё ж таки, давайте разбярэмся з тэрмінамі. Адкуль оно пайшло і што ці апраўдана прымяненне сёння вось гэтага слова фашисты у дачыненні да того той ці іншай, скажем так, катэгорыі людзей, якія не згодныя з іншымі катэгорыямі людзьмі. Ось тут якраз і першая праблема, што сам тэрмін фашызм, фашыст, ён вось настолькі, скажем, увайшоў у жыццё, прычым гэта паслуга далёка не апошні год і не апошніх дзесяцігоддзяў, что теперь он просто бездумно выкарыстоўваецца, ну, як такая, скажем, не то, как матерная лексика, но близкая до яе, каб позначить, наколькі человек, оппонент, скажем, суразмоўца табе непрыемны, і ось ты позначаешь его фашистом, и, адпаведна, усім усё робіцца зразумелым. Хоть насамрэч не. І цяпер можна заўважыць, што ёсць нават у гэтых ваших інтэрнетах такое правило, что калі хтосьці у спрэчцы назваў апанента фашистам, ён прайграў. Той, хто назваў. Бо ўсё, аргументы скончыліся, перайшлі ўжо на асобы. Сам дурак толькі мацней, чым вось дурак ці дурань. І гэта, дарэчы, ну, з аднаго боку, гэта у чымсьці так, ну, абмяжоўвае выкарыстанне самога паняцця,
да месца і не да месца. А з іншага боку гэта служыць з іншага боку зноўку абаронай для фашызму і для ягонага патэнцыялу. Бо ў чым праблема фашызму? Вось неяк прыйшоў я да такой высновы, гледзячы на гэты свет, што самая мерзотная, самая агідная прыдумка д'ябла гэта даказаць усім і пераканаць усіх, што яго няма. Не тое, што акрамя яго нічога не існуе, а тое, што яго няма. Вось гэты фашызм ён даволі паспяховы і эфектыўна пераканаў усіх, што яго няма. І што ім можна вось так карыстацца, кідацца і проста вось, просто слова і слова, як там твою маць ці штосьці такое. А самае тут страшнае, гэта вось ніхто ўжо не памятае, калісьці таксама прозвішча заіграна за савецкім часам, савецкія дзеці, піянеры, камсамольцы, яны чулі краем вуха, но не асабліва звярталі ўвагу, я таксама не звяртаў увагу. Быў такі чалавек, журналіст Юліус Фучык, ён быў арыштаваны падчас акупацыі Чэхаславаччыны немцамі, Чэхія, і ён быў пакараны смерцю ў турме. Незадоўга да сваёй смерці, вось як Кастусь Каліноўскі напісаў лісты з-пад шыбеніцы, так і Фучык напісаў свой такі тэстамент палітычны, дзе была цудоўная фраза «Людзі, будьце пільнымі». І вось гэтую фразу зноўку так заігралі за савецкім часам, што на яе перасталі звяртаць увагу. І вось гэта страшна, бо праз вось гэтае заігрыванне, праз гэтае, скажем так, пераўтварэнне ў паўсядзённасць, гэта д'ябл даказвае, што яго няма. І на мяккіх лапках ён пачынае падкрадвацца. Уласна кажучы, ўжо падкраўся. А з іншага боку, мы, канешне, разумеем кагосьці вось гэтага д'ябла, што ён ужо падкраўся, ўжо мог вымушаны там хтосьці сысці ў падполле, хтосьці пакінуць краіну, хтосьці сядзіць праз гэтае дзеянне. Но самае цяжкае, што гэта можа вярнуцца, і мы патрапім зноў у зачараванае кола. І вось тут вельмі істотна ўсё ж такі усур'ёз уключыць сур'ёзнасць і падысці да разумення, што такое фашызм, чыста дзеля таго, каб ён да нас не падкраўся і каб мы былі пільнымі і былі гатовымі даць яму адпор. Каб толькі пачалі вушы ягоныя тарчаць адкульсьці, мы па гэтых вушах ужо маглі б вызначыць: о, ідзе небяспека. Так, уключаем пільнасць і сочым, што там гэтыя людзі, якія маніпуляцыі, якія словы кажуць, і што з гэтых словаў, якія высновы мы можам зрабіць. Але спадар Евген, выбачайце, што я перабіваю, давайте з гэтымі ушамі, то есть конкретно іх апішым, таму што калі ўжо на тое пайшло, пачынаюць прыдзірацца, асабліва там аматары дакладных фармулёвак і гісторыкі, яны кажуць, што ўсё ж такі у Нямецчыне, у Германії быў не фашызм, там быў нацызм, а фашызм быў у Італіі, таму што там былі фашы і гэтак далей. Все ж такі, калі мы зараз хочам гэты фашызм, такое зборнае, умоўна кажучы, апісаць, то што гэта? Чаго мы павінны страшыцца? Так, дзеля гэтага, я так разумею, мы сёння і сабраліся. Дзеля таго, каб паспрабаваць зразумець, што такое фашызм. Тут крышачку удакладніць тое, што вы казалі, што гісторыкі заўжды патрабуюць дакладных фармулёвак. Можа, яны і патрабуюць, толькі ў іх не атрымліваецца. Як правіла, атрымліваецца не дакладная фармулёўка, а семантычнае поле. Такія блокі, у цэнтры стаіць слова фашызм, так паняцце. А ад яго адыходзяць такія праменьчыкі, якія прыводзяць у розныя месцы, і сума гэтых месцаў і дае нам уяўленне пра гэтую самую з'яву, якая стаіць у цэнтры. І калі пачытаць літаратуру, якая там вызначае фашызм, ёсць вельмі шмат падыходаў, вельмі шмат метадалогіяў. Самае, канешне, цікавае, гэта калі чытаеш якіх-небудзь там расійскіх дзеячоў ці рэжымных дзеячоў з Беларусі, што такое фашызм. Фашызм – гэта нелюдская звярыная ідэалогія. Супер.
Як гэта зразумець, вось калі там з хвастамі хтосьці появіцца ці скажа, што усім там пераўтварыцца ў квадробераў, і вось гэта і будзе фашызм. Ды не, гэта не будзе фашызмом адназначна. Наадварот, калі вы будете мачыць квадробераў, вось гэта будзе бліжэй да фашызму. І тут зноўку ёсць маса меркаванняў інтэлектуалаў. Ну, я думаю, усе там, можа, не ўсе гэтыя меркаванні чыталі, ну, Фуко, я думаю, усе. Фуко. Умберто Эко. Эко, памятаеце, там гэтыя прызнакі фашызму, вось калі хоць некалькі там пэўная сума гэтых прызнакаў прысутнічае, значыць, гэта ўжо фашызм. Ну 9, калі я не памыляюся, павінна быць. Ну, мінімальны набор, так, хаця можна сустрэць і 7, вось можна сустрэць і сустракаў 11, калі прысутнічае, значыць, ужо. Дык вось я б усё ж таки звярнуў увагу не на сучасныя інтэлектуальныя ацэнкі і спробы вызначыць, а што ж гэта такое, а я б глянуў на айцоў-заснавальнікаў. Вось тыя, хто стаяў ля вытокаў фашызму, і гэта і Мусаліні, гэта і Гітлер, гэта інтэлектуалы вось першай паловы 20-го стагоддзя, гэта, дарэчы, вельмі цікавы, скажем так, кейс, гэта Освальд Мослі, гэта глава брытанскага саюза фашыстаў. Гэта тое, як не атрымалася рэалізаваць гэтую ідэю, прыйсці да ўлады. І зноў тут цікава паглядзець, а як жа ён не прыйшоў да ўлады ў адрозненне ад сваіх калегаў. І паглядзець вось менавіта на тое, што яны кажуць, што такое фашызм. Бо гэта якраз тыя самыя мягкія лапкі, на якіх фашызм падкраўся да людзей у 20-30-е гады 20-го стагоддзя, што і прывяло да вось гэтай катастрофы. Гэта цяпер мы ведаем, што гэта прывяло да катастрофы. А тады ж не было зразумела, што гэта. Гэта падчас выглядала даволі прывабна. І зноўку, можа, мы зараз будзем абмяркоўваць, вось глядзець падыходы фашыстаў да розных інстытутаў, дзяржаўных, грамадскіх і гэтак далей. Кагосьці гэта прывабіць. Я 100% ведаю, што гэта прывабіць. Сёння адзін чалавек запусціў сваю быццам бы праграму, і там, ну, просто гэта вось трэба было выдумаць, калі б гэтага не было. Бо там ідзе вось 25 пунктаў праграмы НСДАП, там ідуць пункцікі просто адзін за адным. І вось тут... Вы так намекаеце мягка на Кныровіча і фотку Леніна, якую ён запусціў. Фотка Леніна там настолькі не пры справах. Я чытнуў, што ён прапануе ягоныя падыходы. Леніна ён не чытаў. Магу толькі параіць яму прачытаць артыкул да 4-й гадавіны кастрычніцкай рэвалюцыі 21-го года. Ось ён там піш пра энтузіазм і пра свае памылкі наконт энтузіазму, на якіх ён хацеў зрабіць рэвалюцыю. Ось, думаю, ну, карысна, не карысна, можа, папсуе наадварот, можа і не чытаць. Но відавочна, што аўтар гэтай праграмы Леніна не чытаў. Но, тым не менш, усё ж такі я абвярнуўся да вось гэтых 20-х гадоў, да айцоў-заснавальнікаў, бо не толькі тое, што мы вось бачым у гэтай праграме, даволі шмат, на жаль, я сустракаю з боку беларусаў, з боку палітыкаў, ці, скажем так, тых, хто процівопастаўляе сабе палітыкам, вось тыя моманты, якія можна лёгка знайсці ў праграме НСДАП, 25 пунктаў і ў сотні пытанняў і адказаў Мослі наконт фашызму, і ў дактрыне фашызму, Джентиле слэш Мусаліні, і зноўку у піранізме, 20 праўдаў піранізму ці хусцісіяналізму, гэта ўжо Аргентына, гэта яшчэ адзін праект, які не атрымаўся, праз характар Хуана Перона, які быў аўтарам гэтага праекту. Ён быў прыстойным чалавекам і вырашыў не піхаць сваю краіну ў грамадзянскую вайну і сышоў з палітычнай арэны на некаторы час. Дык вось, дарэчы, тут можна пачаць з таго, што, ну, зноўку, давайте не з гэтага, думаю, з папулізму, но да папулізму мы дойдзем. У якіх умовах нараджаўся фашызм? Гэта крызіс пасля Першай сусветнай вайны. Не толькі эканамічны крызіс, хтосьці падчас вайны вельмі добра жыў,
Нейкія краіны там нават як Аргентына тая ж выбіваліся ў лідары сусветныя, у крэдыторы вялікія для шмат якіх краін, у тым ліку еўрапейскіх буйных. А пасля вайны гэта раптам скончылася, гэта ўся лафа. Хтосьці атрымаў расчараванне эканамічнае, хтосьці атрымаў расчараванне палітычнае, у першую чаргу атрымалі расчараванне палітычнае, дэмабілізаваныя воіны. Вось тыя, хто вяртаўся з франтоў, ну, у першую чаргу, канешне, мы ведаем, гэта Нямецчына, была нямецкая імперыя, якая там жаўнеры не проста прыйшлі ў пераможную краіну, яны прыйшлі ў краіну, дзе рэвалюцыя, дзе змяняецца ўсё. Яны чакалі павагі, яны чакалі нейкіх пашанаў, нейкіх прэферэнцыяў для сябе, а замест гэтага яны трапілі фактычна ў хаос. Прычым у гэтым хаосе на іх ніхто не звяртаў увагу. І гэта цудоўная глеба для таго, каб вось гэтых людзей, якія прызвычаіліся да вельмі простых рашэнняў заўжды. Зноўку, памятаеце, месца сустрэчы змяніць нельга, там Володя Шарапаў казаў, на фронте так проста. Вось ты, вось вораг, все. А вось калі прыходзіш у Москву мірную типа, ой, там пачынаецца ўсё. Ну, тут можна універсальна вось гэтую Москву разумець, што мірнае жыццё куды больш складанае. Но на фронте ўсё вырашаецца зброяй, ўсё вырашаецца сілай. Вялікая спакуса перанесці гэтую ж сілу у мірнае жыццё, паўсядзённае, асабліва ў палітыку. Асабліва, калі табе скажуць, што а вось гэтыя палітыкі, гэта яны вінаватыя, што вы прайгралі, гэта яны вінаватыя, што вы цяпер жабракі, гэта яны вінаватыя, што ў вашых сем'яў няма ніякіх перспектываў, у вас няма працы, да вас няма павагі, хіба за гэта вы там гнілі ў гэтых акопах. Но я не думаю, што гэта не падзейнічае. Забегаючы наперад, у канцы 20-х гадоў 50% фашыстоўскай партыі ў Італіі гэта ветэраны Першай сусветнай вайны. Вось гэта вельмі удзячная глеба, да якой апелююць вельмі простымі адказамі на складаныя пытанні. Яшчэ адзін, дарэчы, паказальнік фашызму і прызнак фашызму. Гэта памкненне даць простыя адказы на складаныя пытанні. Вось калі вам чалавек кажа, да што там фігня, вось узялі, грошы сабралі, зброю закупілі, пайшлі, перамаглі, ўсё. Вось гэта ўжо, скажем, тая пастка, у якую вас зацягваюць. Можа, несвядома, можа, не са зла, но гэта пастка будзе для ўсіх. І я яшчэ не прытаміў сваім моналогам, а то вы шукаеце там месца, бо зноўку, ну давайте я коротко пералічу, якія прызнакі адразу пачалі прысутнічаць у гэтых праграмах, што НСДАП, што фашыстоўскай партыі, ад якой пайшла назва, што зноўку у брытанскіх фашыстаў у Мослі. Значыць, першае, гэта прэтэнзія на трэці шлях. Мы не капіталісты, мы не сацыялісты. Дарэчы, Мусаліні, можа, хто не ведае, ён жа пачынаў як сацыялісты. Ягоны бацька быў вельмі вядомым сацыялістычным журналістам, і Мусаліні быў сацыялістам у гэтай ролі, у гэтым амплуа. І ён сустракаўся з Ленінам. Дарэчы, Ленін яго вельмі высока ацаніў. Ён нават потым пісаў італійскім таварышам ўжо пасля таго, як паход на Рым адбыўся, ён пісаў, што, ну, слухайце, як вы яго згубілі, гэта ж такі файны хлопец, ён бы вас да перамогі прывёў. Вось, но Мусаліні вось пераключыўся з сацыялізму на свой трэці шлях, на фашызм, вось гэта саюз барацьбы, то бок адсюль, ну, саюз са слова фасцыі перакладаецца. Гэта вось гэтая вязанка ліктарская, ліктары, штосьці кшталту паліцыянтаў былі ў Рыме, но такіх палітычных паліцыянтаў. Яны каралі людзей, дзеля гэтага яны цягалі звязкі пруцікаў, фасцыяў. І вось гэта было сімвалем улады. І фашысты гэта перанялі, і зноўку вось яны праз адзінства, праз аб'яднанне ўсіх, яны хацелі пераламіць тыя традыцыі, якія былі, тыя недобрыя традыцыі, якія былі. А якія зноўку гэта недобрыя традыцыі? Гэта палітычныя партыі.
Вось адны з самых страшных ворагаў фашыстаў усіх, скажем так, масцёў, гэта палітычныя партыі. Бо палітычныя партыі гэта плюралізм. Гэта развіццё палітычнай думкі, гэта прызвычайванне думаць, скажем так, крытычна, гэта спаборніцтва, гэта канкурэнцыя, і ў гэтай канкурэнцыі людзі абіраюць сабе тую праграму таго лідара, які будзе ажыццяўляць гэтую праграму. І гэта, канечне, фашыстаў вельмі моцна трыгерыла, бо яны-то разумеюць, што ўвесь гэты парламентарызм, усе гэтыя партыі, гэта ўсё лухта. Ось яшчэ адзін чалавек быў, вельмі цікава яго пачытаць, Бернард Шоу. Усе, можа, ведаюць ягоную п'есу «Пігмаліон», но мало хто ведае ягоныя палітычныя погляды. І ось ён ездзіў у Савецкі Саюз у 1931 годзе. Быў замілаванне ад таго, што ён убачыў, кажа: «Слухайце, супер, брытанцы, вы дэбілы. Вось паглядзіце на Савецкі Саюз, там няма парламентарызму і падобнай лухты. Зато як там усе шчаслівы і як там усё ідзе наперад. Гудзіць, стучыць, дыміць, страляе, усё, супер». Ось, і, дарэчы, Бернард Шоу быў вялікім сімпатантам гэтага самага Освальда Мослі і ягонай фашыстоўскай ідэі. Дарэчы, не вылечыла яго і другая сусветная. Ён ненавідзеў Гітлера, Бернард Шоу, но ідэйкі ў яго засталіся, што гэта парламентарызм, плюралізм, гэта ўсё ерунда. Вось, і вось фашызм, ён будзе казаць, што ўсе гэтыя палітычныя партыі, усе гэтыя парламенты, усе гэтыя дэбаты, спрэчкі, гэта ўсё лухта. Яны не адказваюць на патрэбы народа. Вось другі момант, заўжды апеляцыя да народу. Гэта тое, што ідзе у рамках вось гэтага, вылецела слова з галавы, толькі што мы яго прыгадывалі, папулізму. І вось гэты папулізм, ён жа недарэмна ўзнік менавіта вось на хвалі гэтых фашыстоўскіх плыняў разнастайных. Што такое папулізм? Гэта зноўку зусім не тое, што палітык, які кажа тое, што спадабаецца ўсім. Не. Любы палітык кажа тое, што мусіць спадабацца ўсім, што мусіць прадвінуць наперад краіну, грамадства і гэтак далей. Папуліст гэта той палітык, які утварае нейкі ідэальны суб'ект, які ён заве народ. Ось популюс на латыні. І гэты народ надзяляецца гэтым палітыкам самымі станоўчымі, самымі лепшымі рысамі. Мудрасць, адукаванасць, культурнасць, духоўнасць абавязкова. Фашызм без духоўнасці нікуды. Вось, і гэтак далей. І гэты народ з'яўляецца носьбітам нейкай вось такой сакральнай праўды. І гэты народ папулістам проціпастаўляецца традыцыйным палітычным сілам. Вось тым самым партыям, пра якія я казаў, тым самым парламентам, дыскусіям парламенцкім, кантролем парламенту за урадам і гэтак далей. І пры гэтым папуліст сябе аб'ядноўвае, канечне, з народам. Ён заўжды скажа: мы з вами, а яны супраць. Яны крадуць нашу будучыню, яны крадуць будучыню нашых дзяцей. Вось калі пачуеце такое, што ўсе гэтыя партыі, усе гэта фігня, а вось мы з вами сапраўдныя людзі, мы з вами не грантасмокі нейкія, мы не прадажная прэса, но да прэсы мы яшчэ дойдзем. Гэта адмысловы пункт ва ўсім гэтым фашысцкім цыкле. І вось гэта і ёсць папулізм. З гэтым папулізмам палітык ідзе да народа, і народу, канешне, гэта падабаецца. Асабліва, калі там у прамову ўставіць пабольш такіх рыкаючых гукаў, каб гэта ўсё завадзіла, каб усё гэта ўплывала, сваю энергетыку ўключыць, але не розум. Вось розум, ён процілеглы. Вось зноўку прыгадаем пазначэнне фашызму у савецкіх расійскіх ідэолагаў, нелюдская ідэалогія фашызму. Без тлумачэнняў, без рацыю, толькі эмоцыі. Нелюдская, значит, мы супраць. Значит, тых, каго мы называем фашыстамі, ты не людзі. І такім чынам вось гэтыя самыя фашысты
яны пачынаюць наступ на парламентарызм, на вось гэты палітычны эстэмблішмент, увогуле на палітыку у цэлым. Але пры гэтым парадаксальна, яны вельмі любяць выкарыстоўваць, любілі, скажем так, выкарыстоўваць менавіта парламент для сваіх гэтых гнюсных мэтаў. Парламент ім патрэбен быў не дзеля таго, каб, скажем, з вінтоўкамі ісці на штурм там чаго-небудзь рэйхстагу ці каралеўскага палацу ў Рыме ці яшчэ чаго-небудзь. Парламент ім патрэбен быў, каб прыйсці канстытуцыйным шляхам да ўлады, а далей гэтую ўладу вывернуць сабе на патрэбу. Вось зноўку вельмі цікава, дарэчы, у гэтым пляне пачытаць 100 пытанняў адказу Освальда Мослі пра фашызм. Там падаецца спачатку ідзе супярэчнасць лагічная, што мы гэты парламент, мы зробім з яго просто карпаратыўную нейкую арганізацыю, дзе ўрачы будуць абіраць урачоў, будаўнікі будаўнікоў, айцішнікі айцішнікаў, і вось яны будуць ураду дапамагаць кіраваць краінай. Насамрэч далей ідзе, як ён думае выкарыстаць парламент. Ён думае прыйсці туды, і ўжо каб парламент прыняў такія законы, якія вось замацуюць за фашыстамі ўладу. То бок парламент ім быў патрэбен на першым этапе дзеля таго, каб за імі замацавалася ўлада. Тое ж самае рабіў Гітлер. Вось тут мы можам паглядзець на практыцы. Дарэчы, трэба было, што у Італіі, што у Нямецчыне, у веймарскай Нямецчыне, 2/3 дэпутатаў у парламенце, каб яны прагаласавалі за канстытуцыйныя змены. І вось у нас такі міт ёсць, што Гітлер атрымаў 2/3 на выбарах, немцы за яго прагаласавалі, і вось гэта быў выбар немцаў. Не, немцы галасавалі супраць, з-за чаго фон Папен і прызначыў Гітлера рэйхсканцлерам, ну, не прызначыў сам, дамогся ад Гінденбурга, рэйхспрэзідэнта тагачаснага. Бо ён думаў, што Гітлер усё, адыграны матэрыял, ён прайграў выбары 32-го году, ён паказаў, што ідзе на спад ягоная папулярнасць. А Гітлер узяў і выкарыстаў тое, што яшчэ ёсць адным прызнакам фашызму. Это арыентаванасць на гвалт. Гвалт, пагроза гвалту. Вы ніколі у лібералаў, у дэмакратаў не пачуеце пагрозу гвалту. А вось у фашыстаў скрозь і побач. Мы прыйдзем, мы разбярэмся, яны за ўсё адкажуць, усё. Вось, калі мы чуем такое, у нас таксама мусіць уключацца лямпачка чарговая, ёсць патэнцыял фашызму у гэтых самых заявах. І Гітлер так і зрабіў. Для яго галоўнае было дамагчыся пасады рэйхсканцлера, далей правакацыя з падпалам рэйхстагу, правакацыя, не правакацыя. Гітлер напоўніцу скарыстаўся ёй, а далей рэпрэсіі, тэрор, і нават гэта не прымусіла немцаў прагаласаваць за нацыстах у сакавіку 1933 году. Давялося яшчэ знішчаць там нешчасных дэпутатаў, сацыял-дэмакратаў, хрысціянскіх дэмакратаў у рэйхстагу, дзеля таго, каб у Гітлера нарэшце атрымалася гэта канстытуцыйная большасць, і ён там правёў ужо свае ўсё гэтыя змены, якія пераўтварылі нямецкую рэспубліку у Трэці райх. Не буду ўжо тут стамляць людзей аповедам пра Італію, я бачу, вы згодны са мной. Вось. У Італіі было тое ж самае. Маніпуляцыі, прыход у парламент, потым знішчэнне парламентарызму ў нуль практычна. Спадар Евген, ўсё ж такі пры ўсім жаданні 3 гадзіны размаўляць з вами, пакуль вы не стоміцеся, ці я не упаду под студыйны стол, няма такой магчымасці, таму я буду троху вас прыспешваць, вы уж выбачайце. Але вот я зараз узяў гэтую картинку з усім пералічаным вами вот гэтымі прыкметамі, як трафаретную, а потым узяў другую картинку, это тое, што адбывалася і адбываецца у Беларусі падчас кіравання Лукашэнкі і яго рэжыма ад цягам 30 гадоў, узяў вот так вот, склаў, і яно неяк раз і супала. Я не хочу у адрозненні ад наших апанентаў кідацца адразу там нейкімі там абвінавачваннямі і навешваць ярлыкі, але как-то вот подозрительно супала. Ведаеце, гэта толькі ўрыўкі з першага тому.
Зноўку мяне радуе, што гэта не я заўважыў, што гэта вы заўважылі. Можа і нашы слухачы заўважаць і зноўку будуць пільнымі не толькі да таго рэжыму, які цяпер пануе, але і да тых, хто, скажем так, прэтэндуе на панаванне ў будучыні. І вось тут, дарэчы, яшчэ адзін моманцік, які мы ўсе на сваёй скуры адведалі у той ці іншай ступені, хтосьці у поўнай меры, хтосьці праз тое, што згубіў доступ да інфармацыі, гэта фашызм і сродкі масавай інфармацыі. Гэта тая тэма, якая зноўку як лакмусавая паперка вызначае фашыстаў. Гэта просто, ну, скажу, пролетарская ненавісць, хоць шмат хто спрачаецца, калі праводзіць паралелі паміж фашызмам і бальшавізмам ці камунізмам. Вось ёсць такі Дмітрый Быкаў, можа ведаеце, расійскі, Да. типа інтэлектуал, но больш паэт, вядомы як паэт, но ён выказвае свае думкі. І вось ён зацята спрачаўся, што нельга праводзіць паралель паміж фашызмам і камунізмам. Ну і вельмі цікавы у яго, наколькі я зразумеў, крытэрыум вельмі цікавы. Гэта, маўляў, фашызм цягне ў мінулае, а камунізм цягне ў будучыню. Насамрэч тут і можна пагадзіцца, і можна не пагадзіцца. Бо сапраўды фашызм вельмі моцна арыентаваны. Вось ёсць, добра, вы мяне цягнулі ад, ці я сам адцягнуўся ад сродкаў масавай інфармацыі, ну добра. Ёсць такое слово ключавое для ўсіх фашыстоўскіх рэжымаў – адраджэнне. Неадназначнае слово, так? Я сам за адраджэнне беларускай нацыі, беларускай мовы, беларускай гісторыі, беларускай культуры, за адраджэнне дэмакратыі і лібералізму ў нашай краіне. Вось, тут ідзе пра іншае гаворка, пра іншае адраджэнне, гэта пра нейкае гіпатэтычнае адраджэнне, якое было калісьці. Вось падчас, ну, скажем, Мусаліні ён марыў пра адраджэнне Рымскай імперыі. Ці, скажем, тых якасцяў, якія былі ў людзей у Рымскай імперыі. Гітлер марыў пра адраджэнне велічы арыйскай расы. Вось бальшавікі, так, яны не марылі некаторы час пра нейкае там адраджэнне, яны марылі пра пабудову будучыні, правда, хутка гэта ў іх прайшло. І, скажам, вось з другой паловы другой сусветнай вайны, калі паглядзець на заявы бальшавіцкага кіраўніцтва камуністычнага савецкага, там ужо праскоквае вось гэтая ностальгія па імперыі. Тое, што развіваецца ў пасляваенны перыяд, у познесавецкі перыяд, і тое, што нікуды не падзяваецца ў 90-е гады, а цяпер гэта проста квітнее і пахне. Такім чынам, там таксама вось гэта жаданне аднаўлення, адраджэння чагосьці, дзе ёсць духоўнасць, так, духоўнасць, скрэпы, запаветы продкаў, за што ваявалі дзеды і гэтак далей. У Беларусі тое ж самае, так, гэта вось такая ностальгія па савецкіх часах, вось давайте адновім, давайте вернемся вось усё той самы зачараваны 75-й год, калі ўсё так цудоўна, калі такія песенькі, такія фільмы, такі цырк, такі хакей і гэтак далей, і наверсе партыйныя з'езды з таварышам генеральным сакратаром. Вось. Такім чынам, вось яшчэ адна лямпачка такая, гэта калі кажуць пра нейкае духоўнае адраджэнне, там, пра захаванне чалавечай прыроды і абарону яе. Дык вось пра СМІ нарэшце падышлі. Любы фашыстоўскі рух, любы фашыстоўскі рэжым ненавідзіць незалежныя СМІ, нават залежныя ненавідзіць. Ён ненавідзіць тое, што не падпарадкавана яму, і тое, што не служыць на ягоную патрэбу. І вось, калі пачытаць тыя ж 25 пунктаў, вельмі цікава, як там Гітлер і ягоныя паплечнікі прапаноўвалі бачыць сродкі масавай інфармацыі. Па-першае, рэдактары, выдаўцы і ўсе супрацоўнікі толькі грамадзяне Нямецчыны. Перад гэтым там былі пункты, якія ўказвалі, хто можа быць грамадзянінам Нямецчыны. Толькі немец, толькі той, хто працуе на дабрыню народу,
хто вызначае зноўку пытанне дабрыню, там не пазначана, хто вызначае, но па замоўчванні фашысты. І зноўку ніводны не немец не можа фінансаваць сродкі масавай інфармацыі і не можа выкарыстоўваць іх на сваю карысць, ну і гэтак далей. Вось тое, што прыпісваюць звычайна нацыяналізму фашыстаў, зноўку гэта хрэстаматыйнае пазначэнне, адно з хрэстаматыйных пазначэнняў фашызма гэта наяўнасць нацыяналізму ці нацызму, як крайняя, скажем так, праява расізму. Вось, і гэта прасочваецца ў сродках масавай інфармацыі, што толькі вось мы і нашае фінансаванне. Улічваючы, што ў далейшым гаворыцца пра татальны кантроль дзяржавы панад усім, зразумела, што толькі дзяржаўнае фінансаванне для гэтых СМІ, і не дай бог, там хто-небудзь на якім-небудзь еўрарадыё атрымае з якога-небудзь фонду падтрымку, асабліва, каб аплаціць працу сваіх экспертаў ці гэтых палітычных аглядальнікаў. Вось, гэта ўсё. Сродак масавай інфармацыі закрываецца адразу, яшчэ і пад суд ідзе. Вось, калі пачынаюцца такія наратывы у прамовах якіх-небудзь палітыкаў, што мы ўсё гэтую прэсу паставім пад кантроль, яна ўся будзе працаваць на нашыя нацыянальныя інтарэсы, а не на інтарэсы там невядома каго. Вось гэта яшчэ адна лямпачка загараецца ў нас, што гэта людзі задумалі недобрае, што яны вядуць нас да фашызму. І зноўку, як я ўжо казаў, вось гэты кантроль над прэсай гэта элемент татальнага кантролю дзяржавы над грамадствам. Мусаліні лепш за ўсё гэта казаў, но праўда гэта не слова Мусаліні, гэта слова Джентілі, яшчэ аднаго ідэолага фашызму, які вельмі шмат унёс у распрацоўку гэта паняцце, які давёў краіну да таго, што ягоны лёс быў такім жа, як і лёс Мусаліні самога. Яго забілі партызаны ў 44-м годзе. І вось гэтая думка, гэта тое, што ўсё для дзяржавы, нічога супраць дзяржавы, нічога па-за дзяржавай. Вось у гэтым таталітарная сутнасць любога рэжыму, які гэта кажа. Некаторыя разводзяць фашызм таталітарызм, но гэта не слушна. Фашызм заўжды таталітарны. І гэты таталітарызм праяўляецца ў тым, што дзяржава падмінае пад сябе ўсё. Яна падмінае пад сабе сродкі масавай інфармацыі, мы ўжо зразумелі. Яна падмінае пад сабе палітычныя сілы, мы ўжо зразумелі. Яна знішчае ўсе партыі, яна знішчае парламентарызм, яна пакідае толькі сабе, толькі свой фашыстоўскі ўрад, як бы ён сам сабе не называў, і ён не дазваляе людзям праявіць хоць нейкую ініцыятыву па-за вось гэтай дзяржавай, па-за гэтай дзяржаўнай махінай. Таму, дарэчы, зноўку, ну добра, скажу я замест вас. Вось гэтыя тысячы знішчаных беларускіх ініцыятываў грамадскіх, якія, падаецца, ну абсалютна, ну скажем так, бескрыўдныя, бяспечныя для рэжыму. Ахова птушак бацькаўшчына. Так, я думаю, вось тое, што ўвойдзе ў гісторыю Беларусі у гэтай сувязі, гэта ахова птушак бацькаўшчыны. Вось зноўку ва ўсе хрэстаматы, ва ўсе падручнікі па гісторыі трапіць. Вось гэта тое, што фашызм ніколі не дапусціць, каб існавала штосьці непадкантрольнае яму. Нават калі хтосьці выйдзе з плакатам, там хай жыве фашызм наш фюрер, гэта будзе парушэнне парадку з пункту гледжання фашызму. Бо гэта не санкцыянавана. На любы такі крок, на любы такі ўчынак патрэбна санкцыя дзяржавы, бо нічога па-за дзяржавай. Вось як толькі мы чуем, што дзяржава мусіць кантраляваць усё, дзяржава мусіць кантраляваць тую ж эканоміку, прадпрыемствы, так, вось там мусяць быць нашы ідэолагі сядзець на гэтых прадпрыемствах. Дарэчы, аналагічна спрабавалі зрабіць у Японіі. Там урад спрабаваў на кожным прадпрыемстве прыватным пасадзіць свайго ідэолага. А прадпрымальнікі ім казалі: фіг вам,
Министр побег до прокурора генерального, кажа: так, слухай, зрабі что-нибудь з гэтымі прадпрымальнікамі, яны ўвогуле абарзелі, не выконваюць наши распараджэнні. А прокурор кажа: а з якой гэта радасці я буду выконваць ваши распараджэнні? Вы памятаеце про падзел галіны ўлады? Нагадаю, гэта японская імперыя, якая ў гэты час вядзе вялікую ціхаакіянскую вайну, ўжо быў напад на Пёрл-Харбор. І вось там памятаюць пра падзел на галіну ўлады, і гэтыя ідэолагі на прадпрыемства не трапілі. Чаму Японію ніколі не прыпісваюць да фашызму і таталітарных рэжымаў? Хоць яны, падаецца, ўсё рабілі для гэтага. Вельмі стараліся, но не патрапілі, не смаглі. Вось. І такім чынам вось мы бачым, што фашызм гэта прапанова вось такой таталітарнай дзяржавы, якая кантралюе ўсё і ўсіх. І наверсе яшчэ стаіць фюрер. Вось без гэтага ніяк. Абавязкова дзяржава і ейны дух мусіць быць увасоблены ў персоне. Гэта тая персона, якая з'яўляецца найвышэйшым выражальнікам вось гэтых усіх памкненняў, мараў народа. Так? Вось яна ведае, што людзям трэба. Дарэчы, у Мослі у пытаннях і адказах по фашызму вельмі цікавая фармулёўка, што народу трэба. Вось як вы лічыце, Зміцер, з вашай нацыянальнай ідэі, што трэба народу? Дабрабыт. Так, абсолютно верно. Мослі і казаў, народу патрэбныя, значыць, грошы і, адпаведна, магчымасць зарабіць. Фашызм заўжды кажа, што хто не працуе, той не есть. Далей, патрэбна сям'я, патрэбен дом. Вось. Ну, фактычна, гэта чарка, скварка, іншамарка. Вядомы вось гэты лозунг. Усё. А ўсё астатняе, як бы фашысты не казалі там пра духоўнасць, пра нейкае развіццё чалавека, не. Чалавек развівацца мусіць толькі фізычна дзеля таго, каб абараняць гэтую ўладу да апошняга сабе. Вось. І ў выніку пачыналі, памятаеце, як мы пачыналі? Абарона годнасці і чаканняў тых, хто змагаўся за радзіму. Потым гэта барацьба супраць вось гэтых усіх палітыканаў, так? Якія падманваюць народ, якія рабуюць народ, так? Потым гэта барацьба супраць палітычных партыяў, якія нікому не патрэбныя. Гэта барацьба супраць прадажнай прэсы, ілжывай, хлуслівай, дарэчы, у нямецкай мове, і не толькі ў нямецкай, гэты тэрмін пайшоў шырока гуляць па літаратуры, у тым ліку па сродках масавай інфармацыі, гэта хлуслівая прэса. Гэтым тэрмінам пазначалі фашысты, якраз нацысты нямецкія, гэтую прэсу, якая была не падпарадкавана нацызму, якая дазваляла сабе пісаць штосьці крытычнае. Яна дазваляла пісаць крытычнае пра ўсіх, пра лібералаў таксама, но галоўнае, што яна дазваляла сабе крытыкаваць гэтых фашыстаў, чаго яны перанесці не маглі. Таму адразу лейбл ілжывая прэса, таму адразу пад забарону. Дарэчы, яшчэ ключавы момант, які мы не прыгадалі, гэта зноўку пралетарская і фашыстоўская, нацыстоўская ненавісць да правоў чалавека. Правы чалавека гэта ўсё. Гэта, канешне, будзем прыгадваць у нашых праграмах, усё. Дарэчы, вельмі цікавы тэксцік. Гэта 2018 год, падаецца, дырэктар Інстытуту гісторыі Беларускай акадэміі навук, там піша пра ідэалогію беларускай дзяржавы. Таксама вельмі цікава параўнаць вось з гэтымі праграмамі НСДАП, дактрынай фашызму, Мослі і таму падобнае. Ту аналогіі там усе кідаюцца ў вочы, прычым там с аднаго боку моцная дзяржава, но прававая дзяржава. А што такое прававая дзяржава, паглядзіце. Это там, дзе прыярытэт правоў чалавека. Перад усім, перад любой ідэяй, перад ідэяй дзяржавы ў тым ліку і ейным адраджэннем. І зноўку паглядзіце, што адбываецца цяпер. І вось тут можна казаць ключавы момант, які вызначае падобныя рэжымы і перспектыву, патэнцыял падобных рэжымаў,
Гэта калі ставіцца чалавек ніжэй за нейкую ідэю. Вось ёсць ідэя, так, адраджэнне арыйскай расы. Усё, усе падпарадкаваны гэтай ідэі. Ці, напрыклад, адраджэнне рымскай імперыі. Мары Нострум, каб усё міжземнамор'е было нашым. Усё, вы павінны ахвяраваць жыццём, здароўем, маёмасцю усім, дзецьмі сваімі, дзеля таго, каб гэтую ідэю дасягнуць. І вось ідэя можа быць і не такой радыкальнай, там, ваяўнічай. Ідэя можа быць вельмі мілай. Я памятаю, даўно было, гадкоў 15, а то і болей таму на адной сустрэчы адна палітычная партыя прапанавала такую іерархію каштоўнасцяў. На першым месцы сям'я. Вось для беларусаў на першым месцы мусіць быць сям'я. А далей ўжо чалавек з ягонымі патрэбамі і гэтак далей. Вось я якраз і казаў, што народ, штосьці гэта пачынае нагадваць фашызм, бо гэта фашысты. Таталітарныя рэжымы любяць ставіць ідэю вышэй за чалавека. Дык потым гэтыя прадстаўнікі гэтай партыі прызнаваліся, ўжо калі ўсё сціхла, там жарсці ўсе гэтыя ўлягліся, што, слухай, быў бы аўтамат у нас у руках, мы б табе там пакрашылі. Вось. А я б казаў, што партыя так звонку і не скажаш, што з патэнцыялам фашызму, а вось яно як можа пагарнуцца. Таму зноўку словы Юліуса Фучыка: людзі, будьце пільнымі. Я разумею, што у нас не 3 гадзіны, а там 40 з невялічкім хвілінаў. За гэты час не распавядзеш усё, но хаця б даць нейкія накірункі далейшых пошукаў. Ці зацікаўленасць гэтай тэмы, не проста там казаць: а ён фашыст. А зазірнуць там, залезть, пачытаць, што такое фашызм, як хто разумеў і разумее гэтае паняцце. Потым прайсціся па выказваннях палітыкаў. Вельмі, я б казаў, не толькі карысная, але і забаўляльная справа. Ну і плюс гэта спрыяльна ўплывае на будучыню. Спадар Евген, на жаль, на завяршэнне, хоць у нас тут падтрабуюць давай 3 гадзіны з Красуліным, альбо трэба паўтарыць тэму ЭТР з Красуліным, бо ламае мазгі. Спадар Евген, я вот ўсё ж таки на такое завяршэнне, падсумаванне, ці можа быць ваше бачанне развіцця у тым сэнсе, што зараз-то мімікрыраваць, там хавацца фашызм можа пад рознымі іншымі там назвамі: рашызм, лукашызм, там ці яшчэ што-небудзь. Але вось вы сказалі, самае галоўнае наверсе фюрер. І вот фюрера няма з нейкай там нагоды. Час прыйшоў, просто вот Бог забраў да сябе, там, ці д'ябал, там, ці яшчэ што-небудзь, табакерка упала не з таго боку. І што? Вот што далей чакае звычайна такія рэжымы? Праблемы чакаюць. Вельмі рэдка, калі такі рэжым можа працягнуць сваё існаванне. Вось бадай адзіны прыклад — гэта Паўночная Карэя, якая атрымаецца ўжо 3-е пакаленне. Хоць там ужо пачынаюць назірацца, скажем так, хутчэй адчувацца нейкія намёкі на магчымыя перамены. У тым ліку ў выніку таго, што Кім Чен Ына ўсё ж такі выцягнулі ў вялікую палітыку. З аднаго боку кепская з'ява, а з іншага ўсё ж такі гэта на перамены паўплывае. Тут, ведаеце, зноўку, гэта падаецца ў 17 імгненнях весны было. У старым савецкім фільме, хоць і крынжова прыгадваць гэтыя фільмы, прыгадаю, Мюллер, мне падаецца, казаў, што калі які-небудзь маладзёна пране нямецкую каску вермахтаўскую і ўскіне руку ў салюце, гэта значыць, мы перамаглі. Праблема не ў тым, што фашызм узнік у першай палове 20-го стагоддзя. Праблема ў тым, што фашызм узнік на натуральнай глебе. Гэта не Мусаліні прыдумаў, і не Гітлер прыдумаў, і не Мослі. Гэта тое, што заўжды прысутнічае ў чалавечым грамадстве. Вось ведаеце, як чорная цвіль. Яе можа не быць, вы яе там можаце ці якой-небудзь бялізнай замазаць хлоркай, ці высушыць, усё адмыць няма. Патэнцыял застаўся. Таму лідар можа быць ліквідаваны. Гітлер даўно памёр, Мусаліні даўно памёр. Но мы бачым, што вось я
пералічваю вось гэтыя моманты фашызму, прызнакі ягоныя. І мы знаходзім іх і ў нашым цяперашнім часе, і ў нашай будучыні. Таму і сказано: людзі, будьце пільнымі. Вось рэжым падзе, но хто прыйдзе яму на змену? І нават калі не прыйдзе новы фашыст, вось, які кажа там усю ўладу нам, усю гэтую гаварыльню нафиг, весь парламентарызм нафиг, партыі ліквідаваць, только наша партыя, толькі мы ведаем, як і што трэба беларускаму народу, закрыць усе СМІ, акрамя нашых, якіх мы ухвалім, вось, і нічога іншага, ніякай альтэрнатывы нам. Вось зноўку, гэта тое, што мае патэнцыял. І лідар потым выкрысталізуецца. Дарэчы, Мусаліні, ён быў малойца, но у 24-м годзе да яго прыйшлі фашысты ягоныя, паплечнікі, і казалі: так, ці ты вынішаеш апазіцыю, ці мы вынішаем яе без табе. І вось яму давялося заняцца гэтым, іначай бы гэта адбылося без яго. Таму лідар, канешне, вельмі істотны. Но нам трэба памятаць, што сам патэнцыял, самі вось гэтае само насенне фашызму заўжды прысутнічае ў грамадстве. Галоўнае распазнаць і не даць яму вырасці. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, хаця сапраўды вельмі тэма актуальная, асабліва вось апошнія словы, што фашызм, вось гэтае семя, яно ёсць пастаянна, яго пастаянна трэба адсочваць, бачыць, ну і спрабаваць унікнуць. І гэта мы кажам і пра нейкія там вышэйшыя эшелоны палітычныя, і нават побач з намі, хто вот сёння, умоўна кажучы, в апазіцыі, як у свой час Гітлер таксама быў, але па выніку трэба, вот як правильно сказаў спадар Яўген, трэба сачыць за цытатамі, што чалавек кажа. Сёння яны, можа быць, падабаюцца, а заўтра гэта ўсё прывядзе да аўтарытарызма, тоталітарызма і фашызма. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў гісторык, кандыдат гістарычных навук, не пабаюся гэтага слова сказаць, палітычны аглядальнік Яўген Красулін. Дзякуй вялікі, спадар Яўген, да сустрэчы. Дзякуй вам. Шчасліва. Ну і яшчэ раз нагадываю ўсім пра неабходнасць подписываться на YouTube канал Еврорадио, каб не пропусціць наши регулярныя сустрэчы раз на 2 тыдні са спадаром Яўгенам. Ставьте свои падабайкі, націскайте на звоночек, расшэрвайте. Ну і наш другі YouTube канал Навокал таксама раю вам для подписки. І паглядзіце, калі ласка, на тыя зборы, тыя ініцыятывы, якія нам падаліся вельмі важнымі і актуальнымі, і якія мы тут вось у нас у апісанні уключылі. Калі ласка, калі ёсць у вас магчымасць, падтрымайце гэтыя зборы. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Сябры, праект Беларусь Туморроу яднае прадукцыю шматлікіх беларускіх медыа, і яго ўжо можна глядзець са спадарожніка. Як гэта зрабіць, шукайце ў апісанні да нашага відэа.